Ведаю, ва ўсё ўжо перагулялі. Ой-ой. Добры вечар, мае дарагія. Ой, Феечка, добры вечар. Ого, Феечка, прывітанне! Прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. Феечка, ратуйце нас! А чаго? Ды ад суму. Фух, я ўжо паспела напалохацца. Вы што, сур'ёзна? Ну, вядома! Ён нас зусім замучыў. Цэлы вечар думаем, думаем, ну, што пагуляць? І нічога прыдумаць не можам. Сябры мае, на свеце столькі ўсяго цікавага, а вы сумуеце. Неверагодна. Феечка, ну тады падкажыце нам, чым заняцца. Так, а не кажыце проста. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Добра, добра, прабачце. А што, калі я прапаную вам цікавую гульню? Ось, якая называецца «Населены востраў». Клас! Мне ўжо падабаецца. І мне, і мне. А як у яе гуляць? Якія правілы? Галоўнае правіла — фантазія. Давайце ўявім, што мы на караблі. Давайце. Сярод сіняга сіняга мора. Ой, якія хвалі вакол! Ага, і рыбкі лятучыя скачуць. І вось мы плывем, плывем і бачым востраў. Я бачу, вада падае, пальмы. Ой, а на іх бананы і какосы. Прычальваем. Ага. Бо якраз на гэтым востраве пачынаецца самае цікавае. А што? Гэта вельмі, вельмі населены востраў. Там жывуць і жывёлы, і птушкі з усяго свету. І з цёплых нават, і з халодных краёў. Так, бо гэта чароўны востраў. А вось цяпер ваша задача, калі вы нібыта заўважыце кагосьці, даваць нам аб гэтым ведаць. Добра. Толькі ёсць адна ўмова. Якая? Калі вы некага заўважыце, вы не павінны называць яго, а толькі паказваць рухамі і голасам. А, гэта нібы загадкі. Так, а мы з нашымі маленькімі гледачамі будзем адгадваць, каго ж вы ўбачылі на гэтым неверагодным востраве. Клас. Я ўсё зразумеў. І я хачу першая пачынаць. Ты ўжо некага заўважыла? Ага. О, хаваецца за дрэвамі. І хто ж там? А вось хто! На яе хутчэй зірні, галава ў вышыні, шыя доўгая і рожкі, ды на кран падобна трошкі. Яначка, якая цудоўная загадка. Дзякую, неяк само сабой прыдумалася. Малайчына. А хто ж гэта такі? Топа, ты сапраўды не здагадаўся? Не? Тады давай папросім дапамогі нашых гледачоў. Ого, давайце! Сябры, каго прымеціла Яна на населеным востраве? А? Ого, сапраўды? Ха-ха-ха! Як я сам не здагадаўся. Яначка, гледачы падказваюць, што гэта жырафа. Так? Правільна, вы малайцы. Яначка цудоўна справілася, а ты, Топа, каго-небудзь заўважыў на гэтым востраве? Заўважыў. Ну? Але ў мяне так прыгожа, як у Яны, не атрымаецца. Нічога страшнага, паспрабуй. А можна я пакажу, а не раскажу? Вядома, любым спосабам, акрамя назвы. Добра. Тады вось хто тут яшчэ жыве. Ой, ты курачка. Ко-ко-ко-ко-ко. Сама ты курачка. А хто ж тады? А, вось хто. Ага, А, ты пеўнік. правільна. І ты, малайчына, Топачка, вельмі таленавіта паказаў. Я такі, я талент. Ой. А-а-а! Ой-ой-ой, толькі не вельмі задавайся. Ну а цяпер адгадайце, каго я ўбачыла на гэтым населеным востраве. Ага, глядзім і слухаем, вушкі на макушцы. Над палямі я лятаю, крыльцы зяюць, нібы жар. Кветкі, кветачкі шукаю, дзе ў сярэдзіне нектар. Ой, феечка, у вас таксама такая прыгожая загадка атрымалася. Дзякуй. А вы здагадаліся, пра каго яна? Нават я здагадаўся. Гэта матылёк. Выдатна. Ой, цяпер зноў я хачу. Прадстаўлю яшчэ аднаго насельніка вострава. Ходзіць ён прыкладна так. Ну? Смешна як. Перавальваючыся. Гэта яго фірмовая хада. Ой, гэта нейкі няўклюда. Ага, ты б паглядзеў на яго у вадзе, спрытны, нібы птушка ў паветры. Дарэчы, ён і ёсць птушка, але не лятае, бо крылаў не мае. Птушка без крылаў? Якая добра плавае ў вадзе. Дзяўчынкі і хлопчыкі, вы здагадаліся? А, я ведаю! Гэта пінгвін! Адгадалі, адгадалі. Малайцы, ну яшчэ аднаго жыхара вострава мы зможам прадставіць да мульціка. Топа, ты заўважыў каго-небудзь? Дайце паглядзець. О, бачу, ля берага. Ляжыць у вадзе там бервяно, зубастае і страшнае яно. Гам! Пакусаю, пакусаю, Не трэба, не чапай нас. А вы скажаце, хто я? Гам! Ты страшны і зубасты кракадзіл. Ой, пакусаю, пакусаю. Правільна. Ой, ну як жа весела. А вы казалі, што вам сумна? Ну, гэта ж раней было. Да таго, як вы нас навучылі у населены востраў гуляць. Дзякуй вам, феечка. Калі ласка, сябры мае, паболей фантазіі, і сум назаўсёды знікне. Будзем старацца. А заўтра астатніх жыхароў вострава знойдзем? Абавязкова. Ну а зараз глядзім мультфільм. Ай, глядзім. Ну што, надышоў час развітвацца і класціся глядзець цікавыя сны, якія я вам прыгатавала. Тады пабеглі хутчэй зубкі чысціць. Дабранач, сябры. Бывайце, дзяўчынкі і хлопчыкі. Чароўных вам сноў. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты.